няхай Айцец нашага Пана Езуса Христа просветліць вочы сэрцы вашага, каб вы ведалі, у чым надзея паклікання нашага. Пан з вами. Читання Святого Євангелія паводле Матвея. У той час Езус пачаў адкрываць сваім вучням, што ён павінен ісці ў Єрусалем і шмат выцерпець ад старэйшын, першасвятароў і кніжнікаў, і быць забітым, і на трэці дзень уваскрэснуць. Адвёўшы яго ў бок, Пётр пачаў дакараць яго, кажучы: «Пашкадуй сябе, пане, няхай не здарыцца з табою гэтага». Ён жа, павярнуўшыся, сказаў Пятру: «Адыдзі ад мяне, сатана, ты для мяне спакуса, бо думаеш не аб тым, што Божае, але аб тым, што чалавечае». Тады Езус сказаў вучням сваім: «Калі хто хоча ісці за мною, няхай адрачэцца ад сябе і возьме крыж свой і ідзе следам за мною. Бо той, хто хоча жыццё сваё зберагчы, загубіць яго. А хто загубіць жыццё сваё дзеля мяне, той знойдзець яго. Бо якая ж будзе карысць чалавеку, калі ён здабудзе ўвесь свет, а душы сваёй прынясе шкоду? Або што дасць чалавеку замен за душу сваю? Бо прыйдзе Сын чалавечы ў славе Айца свайго з анёламі сваімі, і тады аддасць кожнаму паводле учынкаў ягоных». Это слово Пана. Присядьте, коли ласка. Дорогие браты и сестры, только что разом мы послухали читание сегодняшней литургии слова. І калі сабраць гэтыя тэксты ў адно і паспрабаваць вылучыць асноўную думку, якую Бог праз касцёл хоча да нас сёння данесці, то ёй з'яўляецца тэма цярпення. Каб добра зразумець, па-руску гэта страдание. Тэма страдання. Адна з самых галоўных тэмаў чалавечага жыцця. Такая рэч, пра якую мы, пакуль яно не прыйдзе ў нашае жыццё, не памятаем, а нават і не задумываемся. А калі ж яно прыйдзе, цярпенне, ў нашае жыццё, то гэтая праблема, яна нас паглынае цалкам. І вось сённяшняя літургія слова, яна нам тлумачыць, чым з'яўляецца цярпенне і як сапраўдны хрысціянін павінен цярпенне перажываць. Увогуле, не першы год жывем на зямлі і ведаем, што ў жыцці вельмі шмат розных цярпенняў. Напрыклад, людзі часта дасведчваюць цярпенне па прычыне недахопу кахання альбо любові з боку бліжніх. Напрыклад, яшчэ часам людзі церпяць, а калі прыходзяць нейкія жыццёвыя няўдачы. Вельмі баімся такога цярпення, якое прыносіць розныя цяжкія хваробы. І, канечне ж, яшчэ больш баімся цярпення, калі адыходзіць хтосьці з нашых блізкіх. І гэта з'яўляецца рэчу натуральнай.
пакуль гэта магчыма. І наколькі гэта магчыма, чалавек заўсёды стараецца уцячы, пазбегчы цярпенняў, пазбегчы страдання і уцячы розным чынам, на розных узроўнях. У 20 стагоддзі у жыцці каталіцкага касцёла быў такі вялікі багаслоў, тэолаг па прозвішчу Бальтазар. І вось адным з напрамкаў яго дзейнасці быў той, што ён даследаваў розныя рэлігіі свету. І даследуючы, ён вылучыў такую заканамернасць, што шматлікія рэлігіі свету, калі браць найвялікшыя з іх, усе, апроч хрысціянства, яны заўсёды зацяроджваюцца на галоўным для іх пытанні. І гэтае пытанне галоўнае яно гучыць такім чынам: як уцячы і як пазбегчы цярпення, уцячы ад страдання. Розныя напрамкі чалавечай дзейнасці, мышлення, розныя рэлігіі вырашаюць гэтае пытанне па-свойму. Напрыклад, ёсць такая філасофская плынь, яна называецца стаіцызм ці стоікі. Яны, напрыклад, прабуюць вырашыць праблему цярпення праз тое, што стараюцца эмацыйна адарвацца ад усяго таго, што вакол чалавека дзеецца. Напрыклад, вызнаўцы такой вялікай рэлігіі, як індуізм, яны маюць свае метады супраць цярпення. Яны стараюцца вырвацца з праклятага кола інкарнацый ці чарговых уцілаўленняў, у якія яны вераць. Таксама многія рэлігіі ўсходнія, яны стараюцца справіцца з праблемай цярпення, страдання праз пагружэнне ў медытацыі, которые цяпер усё больш папулярныя ў нашыя дні. І паглядзіце, на фоне усіх гэтых рэлігій, усіх гэтых рэцэптаў на цярпенне радыкальна адрозніваецца сваім падыходам толькі хрысціянства. Хрысціянства, яно ніколі не абвяшчала такую праўду, ніколі не давала рэцэпт на тое, як жыць, каб у жыцці не было цярпення, каб у жыцці не было болю, каб у жыцці не было мучэння. А дакладна наадварот. Паглядзіце, Божы сын, Езус Хрыстус, ён, як мы верым, стаўся чалавекам менавіта дзеля чаго? Дзеля таго, каб прыйсці, каб цярпець, узяць на сябе муку дзеля збаўлення нас, грэшнікаў. І сёння, калі мы слухаем евангельскія тэксты, Езус Хрыстус кіруе да нас такое павучэнне. Ён кажа, што не бывае жыцця без цярпення. Звярніце ўвагу, калі ён пачаў распавядаць сваім вучням, што зараз надыйдзе. А ён кажа, зараз, неўзабаве, надыйдзе такі момант, калі мне трэба будзе ўзяць на сябе цярпенне, пайсці на крыж і памерці. Да яго падышоў апостол Пётр і кажа: Езу, на цябе гэта ніколі не прыйдзе. Ты ніколі не будзеш цярпець, ніколі не будзеш мучыцца. А Езус Хрыстус тады станоўча так, як абрэзаў. Ён кажа: адыдзі ад мяне, сатана. Бо такое меркаванне, што ніколі ў жыцці не будзе цярпення, ані ў маім Езуса Хрыста, ані ў жыцці іншых людзей, яно з'яўляецца абсалютна непраўдзівым. Раней ці пазней страданне, цярпенне яны прыйдуць у жыццё кожнага чалавека. Залежыць толькі ад таго моманту і ад таго віда цярпення, якое каму наканавана. І калі яно прыйдзе, хрысціянства нас вучыць, што трэба заўсёды яго ўспрымаць не як пракляцце, а як крыж. Той крыж, который трэба ўзяць і мужна несці. Чаму прыходзіць цярпенне ў жыццё чалавека? Часам гэта можна патлумачыць. Цярпенне, мучэнне неаднойчы з'яўляецца наступствам тых грахоў, якія чалавек учыніў. А неаднойчы не можна увогуле патлумачыць.
Таму у багаслоўі, напрыклад, цярпенне акрэсліваецца як і вялікая таямніца, прычын якіх не заўсёды удаецца адкрыць. Расскажу вам такую одну историю, которая здарылася ў маім жыцці не так даўно. Увогуле, асноўным накірункам маёй дзейнасці як святара цяпер з'яўляецца не праца ў парафіяльнай супольнасці, але сацыяльная, дабрачынная дзейнасць. Працуем у розных галінах, але перш за ўсё стараемся дапамагаць людзям патрабуючым. І вось у чэрвені гэтага года здарыўся ў маім жыцці такі выпадак, што мне давялося спадарожнічаць маладой асобе, мужчыне, который паміраў на працягу 3 апошніх тыдняў яго жыцця. І ён паміраў на цяжкую форму рака. І ведаеце, калі я спазнаў ягоны лёс, ягоную біяграфію, то я быў проста шакаваны. Я не ведаў, як гэта можна інтэрпрэтаваць, як гэта можна патлумачыць. 10 год таму гэты малады чалавек жаніўся. Знайшоў добрую дзяўчыну, і яны стварылі вельмі добрую сям'ю. І літаральна, пасля некалькі месяцаў па вяселлі ягоная жонка захварэла на рака. Пазмагалася недзе год і памерла. І вось гэты мужчына, зразумела, ён вельмі перажываў. Ён не мог пазбірацца на працягу 10 год. Але час таксама робіць сваё, ён не пераламаўся, пачаў вяртацца да нормы. І пасля 10 год ізноў жаніўся. Жаніўся, і літаральна праз некалькі месяцаў захварэў ужо ён сам на вельмі цяжкую форму рака. Пазмагаўся некалькі год, і ў чэрвені гэтага года памер. І вось калі мне давялося яму спадарожнічаць на працягу апошніх некалькі тыдняў ягонага жыцця, былі таксама побач і родныя, зразумела, то шмат давялося думаць пра цярпенне, па прычыны тых мукаў, которые ў жыццё нас, людзей, прыходзяць. Шмат разоў даводзілася таксама чуць такое пытанне і з боку блізкіх, которые глядзелі на мучэнне свайго сына, брата і гэтак далей. Чаму так ёсць? Чаму так сталася? Вогуле, так проста не павінна было быць. Ён сапраўды быў вельмі добрым чалавекам, добрай асобай. Ён не меў дрэнных звычак. Ён хацеў быць добрым мужам і быў такім мужам, дапамагаў іншым людзям. Чаму цярпенне прыйшло менавіта ў ягонае жыццё? Ведаеце, гледзячы на яго жыццё, я б сказаў, не ведаю. Я не ведаю. Вось тут менавіта у дадзеным выпадку мы дасведчваем, што цярпенне з'яўляецца таямніцай. І вяртаючыся да сённяшняга Божага слова, вось гэтага Евангелія, которое можна сказаць пра цярпенне, Езус Хрыстус, ён нас вучыць, як трэба падыходзіць да цярпення, калі оно прыходзіць у тваё жыццё. Канешне, сэнс цярпення заўсёды трэба шукаць. Чаму? Які ягоны сэнс? Чаму так сталася? Але не гэта самае галоўнае. Езус не тлумачыць нам сэнс цярпення, а ён тлумачыць тэхніку, як трэба хрысціяніну цярпенне перажываць. А тэхніка яна простая. Калі прыходзіць цярпенне, трэба прыняць яго як крыж. Прыняць яго у імя кагосьці і дзеля кагосьці. Езус Христос сёння нас вучыць. Прыходзіць цярпенне, то прымі яго у імя любові да мяне. Это значыць да Бога, да Езуса Хрыста, які таксама цярпеў, который таксама ведае, што гэта такое. І прымі яго дзеля добра сваіх бліжніх. Прымі яго як адкупленне за свае ўласныя грахі. А часам бывае і так, калі ты чалавек справядлівы і не маеш аж так шмат цяжкіх грахоў,
то прымі яго як цярпенне за грахі тваіх бліжніх, якія з'яўляюцца грэшнікамі. Бо ў дадзены момант яны самі за свае грахі належным чынам перад Богам не могуць адпакутаваць. Увогуле, як не спужацца цярпення, як быць мужным у абліччы цярпення? Духоўным досведам касцёла, практыкай духоўнай касцёла з'яўляецца наступны рэцэпт. Шматлікія мучанікі, а таксама тыя, которые патрапілі адважна прыняць цярпенне, яны вось гэты імпульс да адвагі шукалі заўсёды ў разважаннях над мукамі Пана. Дзе гэтае разважанне ёсць? Калі мы іх робім? Напрыклад, падчас таго, калі перажываем набажэнства крыжовага шляху. Альбо, напрыклад, калі молімся такую духоўна моцную літанію да найсвяцейшай крыві Езуса Хрыста. Звычайна мы гэта робім падчас Вялікага посту, калі рыхтуемся да Пасхі. Але жыццё падказвае, бо цярпенне прыходзіць на нас знянацку. Мы не спадзяемся, калі яно на нас, так бы мовіць, зваліцца. Жыццё падказвае, што гэта трэба рабіць часцей. Разважаць у розных формах над мукамі Пана. Бо менавіта вось малітва, которая вынікае з такіх разважанняў, яна і дае супакой і сілу. Яна патрапіць нават вельмі слабога, боязлівага чалавека схіліць да адвагі ў абліччы цярпення, которое раней ці пазней прыходзіць у жыццё кожнага чалавека. Амен.